Трофейныя акардэоны, лыжкі-відэльцы, гармонікі, піяніна, шмоткі, карціны, чаго толькі не цягнулі пасля вайны з Германіяй у саюз. Хто чумаданамі, хто вагонамі, для дзяржавы і для сябе любімага. І па-за увагай застаецца дробязь, трофейныя людзі. Это палонныя, якія таксама сталі здабычай сталінскай імперыі. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы далей гаворым пра долю нямецкіх вайсковапалонных у СССР падчас і пасля вайны. Тое пасля у некаторых, дарэчы, зацягнулася вельмі надоўга. Вось і паразважаем, чаму ж так. Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, пазнавальным, важным, не забывайцеся, калі ласачка, пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вы не ў Беларусі і для вас гэта бяспечна. І таксама мы будзем, як заўсёды, страшэнна ўдзячныя за падтрымку нашага каналу, каб мы надалей маглі працаваць. І ўсе рэквізіты вы можете ўбачыць пад відэа. Дзякуй. У мінулым выпуску я распавядала пра тое, з чым немцы сутыкнуліся ў савецкім палоне. Калі вы не глядзелі, то зірніце, калі ласка. А было гэтых немцаў немала, больш за 3 мільёны чалавек. Кожны трэці з іх не вярнуўся. І давайте параўнаем. Да амерыканцаў у палон трапіла 3 мільёны 97 тысяч чалавек. Да брытанцаў 3 мільёны 635 тысяч чалавек. Толькі ў паўночнай Афрыцы здалося ў палон больш за 100 тысяч. Гэта болей, чым пад Сталінградам. А яшчэ італьянская кампанія, Францыя, тэрыторыя самога рэйха і гэтак далей. На апошнім этапе немцы, дарэчы, адмыслова прабіваліся з баямі, каб здацца амерыканцам, а не рускім. І вось толькі статыстыка смяротнасці ў лагерах саюзнікаў зусім іншая, адрозная. Калі ў савецкім палоне загінуў 1 мільён немцаў, то ў брытанскім і амерыканскім, увага, разам каля 7 тысяч. Менш за 1%, бо была Жэнеўская канвенцыя. Пра ўмовы ўтрымання сведчаць шматлікія фота салдат, афіцэраў, ды і сама ўвогуле наяўнасць фотаапаратаў палонных. Гэта нельга ўявіць сабе ў СССР. Канешне, там былі і прыніжэнні, і перавыхаванне. Розніца толькі ў тым, што саюзнікі забівалі ў галовы немцам, што нацызм – гэта зло, і гэта праўда. А ў СССР дрэсіравалі на тое, што камунізм – гэта дабро. І вось давайте пра гэта і раскажам. Хто самы вядомы ў СССР нямецкі палонны? Гэта, канешне, фельдмаршал Паўлюс, кіраўнік той самай сталінградскай групоўкі. Дарэчы, да яго імені ў савецкіх выданнях часам дадавалі фон. Фон Паўлюс, каб гучала больш так салідна, хаця ён не быў арыстакратам і ніякага фон у яго не было. А вядомым ён стаў, бо выступаў па радыё і ставіў свае подпісы на лістоўках, каб немцы здаваліся ў палон. Яго запісалі ў камітэт «Свабодная Германія» і саюз нямецкіх афіцэраў. Канешне, ніхто не ўзгадваў пра тое, што Паўлюса ламалі, што ён доўгі час не пагаджаўся і лічыў гэта ўсё здрадай, але яго даціснулі. І пасля шмат гадоў яшчэ мурыжылі па турмах і спецаб'ектах. У дакументах Паўлюс меў, дарэчы, псеўданім Сатрап, а выпусцілі ў ГДР ужо толькі пасля смерці Сталіна. Зусім іншы лёс быў у фельдмаршала Эвальда фон Клейста. Тут акурат фон Клейста, бо прускі арыстакрат. Той камандаваў групоўкай на Кубані і трапіў у палон даволі дзіўна. Гітлер яго адхіліў ад камандавання, бо яго лічылі нелаяльным, нават гестапа яго арыштоўвала. А ў палон ужо беспрацоўнага фельдмаршала ўзялі амерыканцы і выдалі ў Югаславію, а адтуль у СССР. І там асудзілі на 25 гадоў. Ён віны не прызнаў, на супрацу не пайшоў і памёр у 54-м ва Владзімірскім цэнтрале. Перакоўка на камуністычны лад, а насамрэч вербоўка палонных, гэта была нармальная палітыка Масквы. Бо ўжо падчас вайны быў план на сваю Германію, такую камуністычную, чырвоную. Прыцэл быў на кадры будучай ГДР, найперш вайсковыя, але таксама і палітычныя. Гэтым займаўся сталініст і будучы лідар ГДР Вальтер Ульбрыхт, ініцыятар будоўлі Берлінскага муру. Але падобная агітацыя далёка не заўжды мела поспех. Саміх агітатараў немцы называлі ёміста «халопы рускіх». Вось урывак з дзённіка палоннага Ганса Юргена Отта яшчэ з восені 43-го года. Я ўзгадываю лейтенанта Фрыдрыха Коля з Вены, лётчыка, якога збілі яшчэ ў пачатку 42-го года. Мы трымалі ў размовах вялікую асцярожнасць, калі ён спрабаваў пераканаць нас у непазбежнасці камунізму.
поспеху гэта не мела. Але ці толькі для перавыхавання Сталіну былі патрэбныя тыя немцы? Канешне, не. Магчыма, вы яшчэ памятаеце, як людзі старэйшага пакалення, нават у Менску, нават мае сваякі паказвалі на які-небудзь дом з такім дзіўным гонарам. О, это немцы строілі. Кшталту яно такое іншае, больш якаснае. Палонныя выкарыстоўваліся як рабская сіла, і гэта было паўсюдна. Тытанічныя вось гэтыя ўсе будоўлі, Куйбышевская, Каховская ГЭС, Владимирский тракторный завод, Каракумский канал, Челябинский металлургичный комбинат, трубопрокатные заводы ў Свердловской области, у Азербайджане, а яшчэ шахты Донбасса, Азовсталь, Запорожсталь, теплотрассы, газопроводы, аўтастрады, Москва-Минск, Москва-Харков-Сімферополь, удзел у адбудове цэлых гарадоў, Минск, Сталинград, Харков, Севастополь, Хрышчатик у Киеве, стадыён Дынамо ў Москве. І таксама гарады, якія былі не кранутыя вайной: Свердловск, Челябінск, Новосибірск. І гэта не кажучы пра лесапавалы, здабычу руды, вугляці, урану. Словам, усё тое, што пасля ўжо запісалі на энтузіязм савецкага чалавека, які аднаўляў разбураную краіну. У мінулым выпуску я ўзгадывала нобелеўскага лаўрэата Конрада Лорэнса, які чытаў іншым палонным лекцыі па эталогіі. Дык ён гэта рабіў у вольныя гадзіны, бо быў заняты на будоўлі алюмініевага заводу ў Ереване. Нават будынак Курчатаўскага інстытута, у якім пазней стваралася савецкая атамная бомба, і той будавалі немцы, каб пасля там жа саветы выкарыстоўвалі нямецкія распрацоўкі. Усё гэта тычылася не толькі палонных салдат вермахта. Як толькі Чырвоная армія зайшла ў Нямецчыну, з'явіўся загад Дзяржаўнага камітэту абароны СССР пра мабілізацыю мясцовага насельніцтва ў працоўныя батальёны для выкарыстання на цяжкіх работах у СССР. То бок гэта быў угон у рабства. Немцаў з Вугоршчыны, Чэхаславакіі, незалежна ад іх грамадзянства, таксама ўганялі. Мужчын, жанчын, гэта сотні тысяч чалавек. Пра лёсы дэпартаваных у СССР немцаў з Румыніі пісала, напрыклад, нобелеўская лаўрэатка з літаратуры Герта Мюллер. Ёсць статыстыка, паводле якой на 47 год кожны 5-ы рабочы на будоўлі прадпрыемстваў каляровай і чорнай металургіі ў СССР немец. У авіяцыйнай прамысловасці кожны 3-й, на будоўлі электрастанцыю кожны 6-й. Паводле падлікаў гісторыка Штэфана Карнера, на долю палонных даводзілася каля 8% валавай вытворчасці часоў першай паваеннай пяцігодкі. Але быў тут і штучны тавар, асабліва каштоўны. Гэта былі навукоўцы. Палонныя не толькі валілі лес ці здабывалі уран. На асобным уліку ГУПВІ стаялі спецыялісты, хімікі, фізікі, ракетчыкі, інжынеры, спецы ў галіне ўзбраенняў. Часам для іх ствараліся асаблівыя умовы. Яны жылі на спецаб'ектах, ужо не ў зямлянках, не на саломе, і працавалі ў шарашках, такіх навукова-даследчых інстытутах і канструктарскіх бюро для зэкаў. Ну, это ж геніяльна, канструктарскае бюро для зэкаў. На навукоўцаў палявалі і пасля вайны, гэта асобны дэтэктыў. Дастаткова сказаць, што першая савецкая балістычная ракета – гэта мадыфікацыя нямецкай Фау-2. У 46-м годзе ў Саюз было вывезена 150 нямецкіх спецоў па ракетабудаўніцтве на чале з Гельмутам Гетрупам, тыя, хто працаваў у нямецкім праекце Пенемюнде. Рускія хацелі выкрасці знакамітага Вернера фон Брауна, але таго забралі амерыканцы. Дык вось, у інстытуце Нордхаузен, а пасля на савецкіх спецаб'ектах, як Гарадомля на возеры Селігер, нямецкія навукоўцы працягвалі справу фон Брауна. Ужо пасля ўсе поспехі прыпісалі Каралёву. Ну, ці магло быць інакш, канешне. Гэта ж быў толькі правобраз савецкай касмічнай праграмы. Раней, у 45-м, былі вывезеныя спецы, якія бралі ўдзел у стварэнні ядзернай зброі. Сярод іх Макс Фольмер. Для яго ў 46-м годзе арганізавалі цэлае канструктарскае бюро па праектаванні і стварэнні завода, які б ствараў цяжкую ваду. Разам з ім працавалі іншыя спецы, эксперты па дыстыляцыі, інжынеры Люфтваффе. Паходжанне, ідэалогія, мінулае. Тут, насамрэч, нікога не цікавіла, патрэбен быў результат. А пасля выпрабавання савецкай атамнай бомбы ў 49-м годзе усіх іх патрошкі адсунулі ад працы. Сам Фольмер вярнуўся ў ГДР і выкладаў ва ўніверсітэце імя Гумбольта ва ўсходнім Берліне. За такімі людзьмі сачылі да канца жыцця. Можна прыводзіць яшчэ вельмі шмат прыкладаў.
Мабыць, самая вядомая гісторыя пра Хуга Шмайсера і аўтамат Калашнікава. Увосень 45-го года легендарнага канструктара стралковай зброі Шмайсера вывезлі ў СССР. А праз год уже цэлую групу трафейных канструктараў затарабанілі ў Іжэўск, в канструктарскае бюро «Іжмаш». У тым ліку Вернера Грунера, аўтара кулямёта МГ-42. Туды ж звезлі дзесяткі тысяч сторонак нямецкай тэхнічнай дакументацыі, прыклады самой зброі, напрыклад, вінтоўкі СТГ-44, штурмгеверы. І вось, абсалютна выпадкова, яшчэ праз год з'яўляецца, та-дам, аўтамат Калашнікава, які, безумоўна, ані разу не плагіят і створаны рускім чалавекам Міхаілам Калашнікавым, якому на той момант яшчэ не было і 30 гадоў. Ну, напэўна, Шмайсер і Грунер маладому генію, не ведаю, гарбату заварвалі. Ці проста міма праходзілі і не перашкаджалі працаваць. Сам Шмайсер вярнуўся ў ГДР у 1952 годзе і праз год памёр. Вызваленне выжыўшых палонных – гэта асобная драма. Калі быў такі жанр бюракратычная эпапея ці бюракратычная драма, то гэта акурат яно. Масква ўвесь час хітрыла са статыстыкай, хаця былі міжурадавыя пагадненні з саюзнікамі вызваліць палонных ужо ў 47-48 годах. Вызвалялі паэтапна, спачатку румынаў, пасля інвалідаў, якія не могуць працаваць і, што немалаважна, не змогуць уплываць на палітычную сітуацыю дома ў Нямецчыне. Тут жа яшчэ фактар таго, што наспявала халодная вайна, і кожны вызвалены здаровы мужык можа ў тэорыі зноўку ўзяць зброю ў рукі. У гэтай бюракратычнай драме шмат парадаксальных эпізодаў. Вось у Маскве, напрыклад, вырашаюць вызваліць групу з 1000 немцаў, антыфашыстаў, асобным такім пакетам. І перадумалі, усё ж 500. А вось у лістападзе 48-га кіраўніцтва ГУПВІ прапанавала генерал-палкоўніку Сярову спісаць з уліку 100 000 палонных, бо іх нібыта ўзялі на ўлік двойчы. І вось што гэта? Гэта памылка на 100 000 чалавек? Ці яны проста не выжылі і таму іх спісалі? Гісторыкі пішуць, што рэальную статыстыку ў гісторыі з вайсковапалоннымі ўжо ніколі нельга будзе аднавіць цалкам. Словы Молатава супярэчаць, напрыклад, ТАСС. Словы ТАСС статыстыцы МВД. І ўсё гэта супярэчыць інфармацыі ГУПВІ. Урэшце, ў 49-м годзе, калі міжнародны ціск на СССР узмацніўся, Масква адказала: «А у нас не засталося палонных. А калі нехта сядзіць, то гэта залачынцы». Тым часам тройкі і асобыя савещанні па канвееры штампавалі выракі па 25 гадоў лагераў направа і налева. Каб затрымаць людзей пад некай шырмай, не ведаю, законнасці, Штэфан Кёрнер прыводзіць прыклад з Альфрэдам Скарцэні, братам вядомага нямецкага дыверсанта. Той атрымаў 25 гадоў за прозвішча. І так прасядзеў да 55-го года, але прынамсі ён выжыў, а колькі не выжыла. Гэтая гісторыя завяршылася толькі пасля смерці Сталіна, калі ў СССР прыехаў наладжваць масты канцлер ФРГ Адэнауэр. Менавіта ягонымі высілкамі ў 56-м вярнулася апошняя партыя немцаў вайсковапалонных. Ёсць вядомы здымак, дзе маці нямецкага палоннага плача і дзякуе канцлеру за вяртанне сына. У 55-м з савецкіх лагероў вярнуўся да жонкі, напрыклад, нямецкі ас Эрык Хартман. Яму ніяк не маглі прабачыць, што ён адмовіўся займацца авіяцыяй ГДР. От не хачу і ўсё. А прыехаўшы ў заходнюю Нямецчыну, ён кіраваў авіягрупай. А пазней паспеў нават павучыць амерыканскіх пілотаў. У кастрычніку 1955-го на князь Уладзімірскіх могілках ва Ўладзіміры была праведзеная эксгумацыя. Парэшткі памерлага год таму Эвальда фон Клейста дасталі, апранулі ў мундзір фельдмаршала і адправілі ў Германію. Гэты выпадак, канешне, унікальны. Абсалютная большасць нямецкіх палонных у прынцыпе не мелі ніякай магілы ані на радзіме, ані ў СССР. Пра што ўся гэтая гісторыя? Напэўна, пра тое, што найбольш каштоўнай здабычай для рускіх у той вайне стала невывезенае абсталяванне заводаў ці там талеркі са свастыкай, з якіх пасля елі ў кожнай трэцяй сям'і. Найбольш каштоўным трафеем сталі людзі, рабы, як у часы якога-небудзь Вавілону, калі войны вяліся за рабоў. Такія жывыя трафеі, палонныя, неабменны фонд, тупа рабы.
Але самае страшнае, магчыма, тое, што і самі грамадзяне гэтага Вавілона, яны ж таксама былі рабамі. Проста трошкі іншай катэгорыі. На гэтым яно ўсё ў іх і трымаецца да сённяшняга дня. А вы як думаеце? Можа быць, я памыляюся? Пішыце ў каментарах, калі ласка, я з цікавасцю пачытаю. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.